вітанне, мае шаноўныя сябры, я вас вітаю новай частцы City Skylines 2. Сёння ў нас ёсць вялікая задача. Яе трэба вырашыць, і яна кранаецца выключнай эканомікі, якая ў нас існуе сёння ў нашым горадзе. А горад, я спадзяюся, вы памятаеце, які ў нас прыгожа атрымаўся, вялікі, ўжо на гэты раз 142 000 чалавек. І у ім у нас пабудаваныя лічы усе велічэзныя забудовы. Глядзіце, колькі самалётаў сядае ў нас адразу. Гэта звычайны аэрапорт у нас працуе. Пры гэтым мы на стрымах зрабілі яшчэ вось міжнародны аэрапорт, цудоўны, вялікі, проста неверагодных памераў. Карацей, які намер мы маем? Апроч таго, каб дачакацца вясны, якая па сутнасці ўжо ёсць, па факце яшчэ не прыйшла. Да халеры у нас яшчэ снегу. Давайте я вас пагружу ў планы, якія мы будзем здзяйсняць у гэтым відэа. Па-першае, мы купім як мага больш плітак, каб наш горад распаўсюдзіўся як мага шырэй. Галоўнае, гэта яшчэ вось купіць пліткі з гэтаю шашою і пашырыць яе, а таксама палепшыць умовы карыстання гэтаю шашою, таму што на бягучы момант у нас даволі шмат, бачыце, тут накапліваецца машынаў. Усё гэта падраўняць, каб усё працавала як належыць. Па-другое, у нас па эканамічных абставінах, глядзіце, ёсць вось такія штукі, як прадукцыя. Пры гэтым у нас некаторыя ёсць у дэфіцыце, і менавіта яго я і вырашыў зліквідаваць. Таму што мы пабудавалі нашу нафтавую прамысловасць, яна у нас знаходзіцца акурат такі каля міжнароднага аэрапорту. Вось яна, бачыце, у нас дзве ёсць помпавыя станцыі, якія пампуюць нафту. Вось тут і вось тут. Яны нам даюць троху прадукцыю, якую мы рэалізуем праз свае порты, праз свае аэрапорты, ну і так далей. Ну і цягнікі, безумоўна, таксама выкарыстоўваюцца для гэтага. І плюс яны, на мой погляд, уплываюць на знешні выгляд. Безумоўна, гэта дадае некай прамысловасці, але ёсць нішы, якія, наадварот, будуюць, напрыклад, палі. Давайте зараз я вам гэтае пакажу. Вось яны знаходзяцца ў нас тут, вось усе гэтыя нішы. Сельская гаспадарка. Як бачыце, яна у нас вельмі добра будзе працаваць вось у гэтай вобласці, і гэта вельмі добра. Таму што тут горад у нас апынецца яшчэ не хутка. Ён будзе расці ў нас у гэты бок. Каля чыгункі мы гэтае будаваць не станем. Вось, і па сутнасці давайте паглядзім. Вось тут яшчэ адно. Таксама вельмі добра. То бок тут і тут у нас будзе сельская гаспадарка. Палі таксама тычыцца гэтага. Мы ўсё гэта расплануем сабе. Вау, у нас даступны новы будыначак, які прыцягвае да нас новых турыстаў. Вау! Гэта мы абавязкова пабудуем. Вось тут яшчэ сельская гаспадарка, нічога не маю супраць, каб яна тут была. У нас таксама. Так, гэта у нас гародніна, і ўсё на гэтых же самых месцах. Цікава. Гэта яшчэ у нас адносіцца да сельскай гаспадаркі, і ўсё гэта адносіцца да гэтых месцаў. Я ж забыўся. У нас уже з'явіўся касмічны цэнтр імя ВРВ. Вось ён. Толькі што ракета паляцела, я заўважыў і згадаў. Ну, карацей. Сельская гаспадарка, ўсё зразумела. Лясы. Ну, вось тут можна будзе пабудаваць каля чыгункі. Мне падаецца, гэта будзе няблага. Тут мы не будзем выкарыстоўваць, бо гэта пад забудову гораду. Ну, вось тут, магчыма, штосьці яшчэ мы зробім. Каля шашы, не ведаю, ці будзе варта каля шашы. Ну, і вось тут таксама можна будзе зрабіць. Каменьчыкі. У нас тут іх даволі шмат. Вось у нас з'яўляецца тут магчымасць пабудаваць, каля сельскай гаспадаркі недалёка будзе. Ну, карацей, з каменьчыкамі у нас праблемаў няма. Вугаль мы здабываем. Ён у нас ідзе. Тут руда нейкая, таксама мы ўсё гэта здабудзем. Ну і, як бачыце, нафта троху есть. Вось тут ёсць яшчэ, мы таксама паставім нафту. І па сутнасці ўсё. Тут я не буду. Тут будзе у нас, магчыма, сюды нават дойдзе горад.
І нафту мы вось тут будаваць не станем. Вось тут не хочацца, бо тут у нас рака, я б хацеў, каб тут таксама развіваўся горад у гэтых мясцінах. А вось каля ракі горад павінен быць. Разумееце, гэта вельмі прыгожа, гэта вельмі добра, калі у людзей ёсць магчымасць жыць каля ракі. Так што застаецца ў нас для нафты вось адное месца, другое месца, і мне падаецца гэтага дастаткова. Ну што, павярнемся да палёў. Давайте вось гэтае зробім, і спачатку мы купім сабе вось гэтыя плітачкі, якія ў нас знаходзяцца тут і вось тут, і пабудуем нашы вось гэтыя палі. Раз, два, три, чатыры вось тыпа. Так што паехалі. Патыхеньку, палегеньку, але сваю справу мы зробім. Ось зараз усё выглядае так, як належыць, так як гэта бывае ў звычайным жыцці, правда? Шлях ад адной фермы да другой, дарэчы, па радыусу, які ў іх ёсць, адно і тут, а другое вось тут. Ну, амаль што не перасякаюцца. Гэта, мне падаецца, забяспечыць нам нейкую эфектыўнасць выкарыстання гэтых палёў. Добра, так, жывёлагадоўчую ферму. Давайте знойдзем зараз месца пад жывёлагадоўчую ферму. Вось тут можа быць, я не супраць, калі што. Тут не, вось тут не. Шчыра кажучы, вось тут можна размясціць раз, ну як найменей дзве. Як найменей дзве можна размясціць, а тут у нас можна размясціць адную. І я мяркую, ведаеце, што давайте мы вось на гэтым месцы мы пабудуем 0,9 тонн на месяц, а гэта 4,5 тонны на месяц. Троху больш, нібы так, а калі мы сюды перанесемся, я не дае, бо у нас гэтых плітак няма зараз. 3700, куды ты ляціш? Раз, два, три, чатыры. Ось так зробім. Усё гэтае, ну-ка, зараз усё ёсць 4,5 тонны, тое саме, і 0,9 тонн, то бок яму усё роўна, што тут ідзе. Так, у такім выпадку, калі у нас тут раслінная, мы тут паставім сабе, правядзем да яго дарогу вось сюды, мяркую, што. Праўда ж? Бо тут, наколькі я памятаю, у нас тут прыпынак ёсць. Так, тут у нас скрыжаванне нейкае, няхай будзе так. Гэта мы прыядналі. Паляпшэнняў ніякіх няма, 102%. Добра, чакаем лета, потым глядзім. Так, і тут у нас засталася яшчэ жывёлагадоўчая ферма. Няхай сабе яна і далёка будзе пабудавана, але 4,6. Яно ўвогуле паўсюль можа быць. Не абавязкова тут яе ставіць. Цікава, што гэта? Land fertility. Гэта ўрадлівасць зямлі. То значыцца, нам увогуле тут не трэба гэтага рабіць. І маю на ўвазе ставіць. О, выдатна. Вось чаму? Таму што тут мы можам пабудаваць такі сабе сельгасны сектор. Так, будуем гэта тут.
Ну як вам? Гэта троху дзіўна выглядае, мабыць, для вас, што круглыя палі, але сапраўды ў Ізраілі часам так робяць. Звычайна дзеля таго, каб гэта было можна аўтаматызаваць, каб трактары проста аўтаматычна ездзілі па коле. Ёсць такія тэхналогіі, калі хто не ведаў. Вось, ну паглядзім, як гэта будзе выглядаць. Гэта бавоўна, а вось гэта зерня. Асацыяцыі сёння, вядома ж, з бавоўнаю такія сабе. А у нас праблемы ўсё яшчэ з перапрацоўкай смецці, я бачу. Нават да міжнароднага аэрапорту яно неяк даляцела. Давайте паспрабуем яшчэ што-небудзь зрабіць для нашых сметнікаў. Ці то пабудаваць, ці то што. Па-першае, вось яны і лэндфіл. У нас асноўная праблема ў лэндфіле. Трэба будаваць яшчэ адзін палігон, ці што? Ён стаў на месцы, пры гэтым пры ўсім на ім захаваны менш, чым у ягоная ёмістасць. І гэта з-за таго, што перапрацоўваецца даволі шмат. Прыходзіць 4,5 тысячы тонн, а перапрацоўваць мы можам 7. Троху дзіўнавата гэта выглядае, што трэба будаваць яшчэ адзін перапрацоўчы завод, рэсайклінг цэнтр. І ведаеце, што мне падаецца, трэба зараз будзе ўкласці нашыя пункты акурат такі ў перапрацоўку. Вось, Industrial Waste Processing. Дзеля гэтага нам вось гэта трэба нейкі завод, плант, інцынератар, гэта ў нас чакаем. А гэта смеццеспаляльны завод, але ён дае энергію. Гэта троху іншае, але ў нас іншага выйсця няма, трэба неяк забудавацца. Давайте паспрабуем усё гэта зрабіць. У нас ёсць 2 заводы, якія трэба будзе пабудаваць. Слухайце, а чаму па не? Ну тут у нас выпрацоўка электраэнергіі ідзе, тут у нас па сутнасці ідзе. Няхай тут і стаіць, слухайце, ён тут нічога не сапсуе. Так, 6 мільёнаў 360, добра. Як заробім сабе на яго, то заробім. Прыйшоў час, мне падаецца, пабудаваць нашыя неверагодна прыгожыя, турыстычна прываблівыя будынкі. Адзін з іх гэта будзе наш дом. Адзін вось ён тут, гэта прамыслова, гэта завод. Хімічны. Так, там яшчэ была вышка, я памятаю, але вышку мы троху адкладзім. Хімічны завод. Тут у нас нейкая вада, я так мяркую, ідзе. Ага, тут не можам, вось тут давай пабудуем, акурат такі каля чыгункі. Ну, неблага выглядае. Такое невялічкае прыгожванне прамысловай зоны. Усё ж такі так. Вядома, тут ніякіх паляпшэнняў няма, але ўсё ж такі яно да 1% да прадукцыйнасці, вытворчасці дае. Патрабуюцца мінералы і нафта. О, прикольна, прышпільна. Зараз мы яшчэ мінераламі зоймемся, бо у нас нафта вырабляецца, але пакуль што ў невялічкіх аб'ёмах. Так, і другі будыначак, гэта будзе камерцыйны. Вось, жытловы, аказваецца, гэта. О, на 1,5 кіламетры ён забяспечвае нам добры настрой, well-being. Там было напісана, калі вы заўважылі. Так, куды ж цябе тут? Вось тут прыстасаваць можна. Ці не занадта ён тут высокі будзе, дарэчы. А з іншага боку, а чаму і не? О, як вам? Як вам такая прыгажосць? Гэта, калі што, жытловы будынак. Нечакана, правда? Але, слухайце, вось тут выглядае ён проста ўнізе. Унізе выглядае ён цудоўна. Мне падаецца, каб гэта быў не хмарачос, а каб гэта была такая, будынак сцяной такой, няхай сабе ў 2-3 разы дліннейшы, вышэйшы, троху чым вось гэта, і гэта было б лепш нават. Но выглядае прышпільна. Унізе дык 100%. Цікава, што гэта такое зверху тут яшчэ. О, верталётная пляцоўка. Гэта я так мяркую для мажораў.
Для мільярдэраў, которые, магчыма, ўжо жывуць у маім горадзе, халера іх ведае. Ну, вот так, ён выбіваецца з усіх астатніх. Такі чорны. Толькі адзінае, што яго хіба што не відаць, калі падплывае турысты. Ну, трошачку ён так губляецца адразу, бачыце? Вось ён. Але ўсё роўна. Ну, марачос дык марачос. Нічога такога ў ім выдатнага, выбітнага занадта я не бачу. Як ёсць. Так пабудаваная гульня, так мы будуем тут. Давайте будем працягваць. Працягваць мы будем ад нас патрабуецца, каб хімічны завод пачаў працаваць. Гэта мінералы. Нам трэба будаваць мінералы. Сюды каменьчыкі потым, вось спачатку гэта. Вось яно. У нас тут все побач, дарэчы, тут таксама можна, але гэта мае дамо пад горад. Вось таму мне трэба зараз набыць. Вось тут далёка дастаткова. Каля аэрапорту, ці можа... Так, вось наша прамысловасць, правда? Я тут бачу, што ёсць. Тут электрычныя гэтыя вежы стаяць. Я б тут пабудаваў, шчыра кажучы. Вось тут. Вось трэба купіць будзе гэтыя два. Так, усё, запомніў, дзе яно мне патрэбна, раз, два. Вось, і зараз пабудуем мы тут здабычу гэтых мінералаў. Вось зараз усё зроблена як належыць. У нас ёсць здабыча, і колькі гэтая здабыча пранясе нам металічнай руды, дарэчы. Пакуль што 85% у нас тут ёсць. У тоннах, калі ласачка. Мне ў гэтых адсотках яно не так цікава, як у тоннах, каб я ведаў. Калі не скажаш, я тут знайду. Не тут, вось тут яно павінна быць. Прадукцыя, вось яна. 17 тонн. 17 тонн на месяц. Добра. Мяне гэта задавальняе. 79 тонн. Гэтых задавальняе. У нас дефіцыт па нафце. З-за таго, што у нас хімічны завод. 100%. 2,8 тонн трэба мець на увазе, каб 3 тонны здабываць. Ага, каменьчыкі. Так. Яшчэ дефіцыце 4,6 тонн. І яшчэ засталіся ў нас... Так, каменьчыкі і лесазагатоўка. Спачатку мы гэтыя вырашым. Прыступаем, шукаем месца для лесу. Cause you're on my mind, all of my days and every single night.
Выдатна. Колькі-то нам дасі драўніны. Давайте зараз паглядзім мы ось тут гэтая. Прадукцыя драўніны 18,9 тонн. 19 ужо. Супер. Каб яшчэ, слухайце, вось гэты круг, які мы зараз адмалявалі, ды яго засадзіць дрэвам, то гэта было цудоўна, мне падаецца. Але вось наколькі я памятаю, па тэхналогіі, каб займацца драўнінаю, ты павінен не толькі вырубаць, але і сажаць. І мне падаецца, вось гэтым яны павінны займацца тут самі. Так, што ў нас засталося яшчэ па каменьчыкі? Каменьчыкі ў нас засталіся, трэба нам гэтае знайсці. Во! І гэтыя каменьчыкі ў нас знаходзяцца побач з рудою. Тут маленечкі кавалак, а вось тут было б даволі няблага, слухайце, здабываючы вось гэтую вось тут просто, але гэта раз, два, як найменей два, а то і ўсе 3-4 вось гэтыя. Гэта не, вось гэтыя 3. Даволі складаная дарога атрымалася, зато і атрымалася. Так, і будзем зараз займацца вызначэннем тэрыторыі, на якой будзе ісці здабыча. Так, прыблізна вось так гэта будзе выглядаць. Адзін камбайн, я гляджу, ёсць экскаватар прамысловы, так, ён здабываць павінен нам чамусьці вось так каменьчыкі. Я не супраць, няхай сабе так і быва, і будзе. Всё ж такі ў гарах. Можа, так і трэба, не ведаю. Шчыра кажу, не ведаю. Вось тут дзіўна, дарэчы, выглядае гэта вось здабыча. Што яна здабывае нам тут, я ўжо забыўся. Гэта нам здабывае руду. Так, гэта шахты. Гэта шахты. Яны пашлі ўніз. Так, давай глядзець, як наша эканоміка. Усё. У нас пайшоў прафіцыт, адзінае толькі трэба здабыць нафты больш. І пакуль што яшчэ не бракуе нам бавоўны. Бавоўны бракуе. Трэба падумаць, можа трэба больш. Пайшлі шукаць, дзе можна здабыць сабе нафту. Вось такія плямы у нас атрымаліся з-за таго, што мы паставілі сабе пляцоўкі, плошчы для здабычы нашага нафты, якая у нас маецца на нашых участках, правда? І глядзіце, у нас даволі шмат гэтых вось з'явілася. Давайте мы пакуль што націснем на паузу. На нашай тэрыторыі маю на ўвазе вось гэты лэп, які мне не падабаецца. І вось сюды нам трэба гэта далучыць. Усё. Вось зараз усё. Паузу можна зняць. Дарогу можна дабудаваць.
Бачите, як зручна? Так, ось так. Так, я ведаю, што яно там зруйнуецца, але мы зараз гэтае ўсё хуценька забудуем. Усё, бачите, вялікая прастора, вялікая плошча, у нас усё атрымаецца. У нас красавік на двары. Нашы цяпліцы чамусьці ось так ось стаять. Дзіўна? Ну, няхай. Ім больш бачна, як тут правільна рабіць. Яны ў гэтым больш разумеюць за мяне. У такім выпадку праверяем, што ў нас па эканоміцы. І ёсць. Супер. У нас ёсць здабыча, у нас ёсць усё апроч зерня. Зерня нам не хапае, 1,3 тонны, то бок трэба пабудаваць зараз зерня на другім баку дарогі. Вось тут. 2 поля ёсць, одно поле вялікае для гародніны ёсць. Правераем яшчэ раз. Што ў нас па прадукаванні? Усё. Мы ўсё зрабілі ў прафіцыт. У нас дастатковая здабыча ідзе, то бок яшчэ пры гэтым мы прадаваць можам усё. Як бачыце, у нас нафты толькі 8,2 тонны ідзе на продаж. Ну, я мяркую, гэта нам падвысіць троху яшчэ магчымасці продажу матэрыялаў, якія будуць выпрадукоўвацца ў нас на прамысловай зоне. Вельмі прыемна, будзем сачыць за тым, як яно будзе выглядаць. У нас 9 мільёнаў, у нас прыбыткаў колькі за кошт таго, што развіваецца ў нас прамысловасць. Вельмі добра пайшлі нашы прыбыткі ўверх, як бачыце, 750. Насельніцтва пакуль што расце, 160 памаль што тысячаў. Мы амаль што вырашылі свае пытанні са смеццем. Тут засталіся толькі адзінкі, якім не хапае. Ну і вядома, што ў нас ужо не хапае дастаткова дапамогі, гэта па гэтым краматорыях. Трэба будзе будаваць, але гэтае пытанне мы вырашым ужо неяк асобкам, бо яно недастаткова цікавае, каб трапіць у відэа. Што тычыцца нашых магчымасцяў і таго, што мы зрабілі. Прыгадаю, што мы, па-першае, пастроілі вялікую колькасць фермаў. Вось гэта ў нас баваўняная ферма. Я спадзяюся, што хуценька яна тут пазеленее. Вось гэтая ферма ў нас займаецца вытворчасцю гародніны, а вось гэтыя дзве зерневыя. Потым у нас з'явіліся яшчэ вялікія плошчы дзеля здабычы нафты, якая ў нас ідзе на вытворчасць хімічную. І дадаткова хімічная вытворчасць у нас яшчэ прынесла хімічны завод, які здорава нам паднёс прыбыткі, які атрымлівае гэты горад. Увогуле, у гэтым відэа ўсё, што мы пабудавалі, у тым ліку і шахты металічныя, так, якія здабываюць метал, камень. Вось гэта ўсё яны вельмі здорава ўзнеслі нам прамысловую прадукцыйнасць, а гэта азначае, я мяркую, яшчэ не спраўджваў гэтага, што і гандаль прамысловымі таварамі ў нас пойдзе ўгару. Было шмат дастаткова ў нас будынкаў знакавых, якія прыцягваюць турыстаў да нас. Гэтае мы будзем правяраць таксама ў наступным відэа, а не зараз. І вельмі важна яшчэ, што я хацеў зрабіць, гэта вось гэтую шашу у сабе набыць, але ўжо не. Добра, пакуль што у нас вырашана шмат пытанняў і застаецца толькі адное. Мы сабе пракачалі перапрацоўку смецця, і ў нас ёсць самы магутны завод па перапрацоўцы, які зніжае колькасць забруджвання агулам па мястэчку. Вось менавіта ім я і хацеў бы скончыць гэтае відэа, каб мы, пабудаваўшы яго, вось прыблізна тут, не тут, чакайце, у нас жа ж ёсць, па-першае, асфальтавая дарога. Вось тут мы яе зараз трошачкі абнавім. Вось так. І прыблізна дасюль. Вось. І на гэтай мясціне мы акурат такі пабудуем наш вельмі каштоўны па высокіх коштах. І мы дасягнулі 17 ўзроўню. Зараз мы паглядзім, што ён нам можа дасць. Толькі адна гэтая ўласцівасць.
шмат негатыўных эфектаў у яго самога, але тым часам ён адбірае негатыўныя эфекты па забруджванню ва ўсім горадзе. Нічым яго не пракачаць, што ў яго ўвогуле тут знайдуецца нейкія вежы, дзіўныя, даволі круглыя. За што яны адпавядаюць, я яшчэ не ведаю. Можа, нейкія замеры атмасферныя яны робяць, ці што? Караці, у любым выпадку. Якім сычным тут людзі гуляюць яшчэ, бачыце. У любым выпадку на гэтым мы скончым. Як бачыце, ўсё ў нас ідзе ў вялікі плюс. У нас пайшла прамысловасць нарэшце развівацца, і мы шмат зрабілі ў гэтым відэа, каб гэтага дасягнуць. Яшчэ раз прыгадаю, што мы пабудавалі вельмі шмат рэсурсаздабываючых і вытворчасці, што дае нам магчымасць развіваць не толькі прамысловасць, але і пакрыць усе дэфіцыты, якія маюцца ў гульні. Як бачыце, сёння ў нас 0. А ўсё, што лішняе ў нас здабываецца, гэта ў нас прадаецца на экспарт. Вось і ўсё. Спадзяюся, вам гэта відэа спадабалася, і калі так, то абавязкова падпішыцеся на гэты канал, пастаўце падабаечку, падзяліцеся, магчыма, з сябрамі, калі хто не ведае яшчэ пра гэты канал, бо беларускую мову трэба абавязкова падтрымліваць. І гэта таго варта. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі хутка пабачымся ў наступных гульнях, наступных відэа і на стрымах. Да пабачэння.